Вас вітае праект «Будучыня», навуковы агляд на канале «Нямецкая хваля». За мной вы бачыце Шарытэ, найбуйнейшую ў Еўропе універсітэцкую клініку. На лета яна святкуе свой 300-гадовы юбілей. Гэта месца поўнае гісторыі. Кароль Прусіі Фрыдрых I ў 1710 годзе з-за страху перад чумою загадаў пабудаваць дом любові да бліжняга ды міласэрнасці Шарытэ. Чума не прыйшла, а дом Шарытэ застаўся ды імкліва рос. Тут распрацавалі лек ад дыфтэрыі, адкрылі ўзбуджальнікаў інфекцыйных хваробаў ды вынайшлі катэтэр для зандавання сэрца. Медыкі Шарытэ атрымалі 7 нобелеўскіх прэміяў. Установу праславілі такія лекары, як Роберт Кох, Пауль Эрліх ды Рудольф Вірхаў. Ранейшы дом для бедных стаў аўтарытэтнай універсітэцкай клінікаю. З больш як 15 тысячамі працаўнікоў ды 8 тысячамі студэнтаў. Шарытэ – гэта велізарная установа, якую мы наведаем у сённяшнім выданні. Мы зазірнем у будучыню, паглядзім за кулісы ды пакажам, як тут працуюць ды даследуюць нашыя сённяшнія тэмы. Судовы медык Міхаэль Цокас. Што не паказваюць у дэтэктывах? Першыя хвіліны вырашаюць, робяць выснову лекары хуткай дапамогі. Стомленыя балярыны. Даследнікі сну ставяць іх на ногі. Той, хто ў Шарытэ вучыцца на зубнога лекара, раней ці пазней апынаецца тут. У гэтак званым муляжным пакоі студэнты могуць уволю напрактыкавацца на зубах. Імітатар не баіцца болю. Аднак у будучыні свідраванне трэба звесці да мінімуму. Тут у Шарытэ якраз распрацавалі гелепадобны матэрыял, які можа справіцца з карыесам без свідравання. Аднак зубы маюць значэнне не толькі для дантыстаў, яны могуць шмат чаго расказаць таксама і спецыялістам з судовай медыцыны. 2-3 разы на тыдзень судовы медык Міхаэль Цокас прыходзіць на гэткае месца злачынства. Усё выглядае як у крымінальным фільме, але ці сапраўды гэта так? Гэта толькі часткова, як у дэтэктыве. Там судовы медык таксама прыходзіць на месца злачынства, але нельга проста прыкласці руку і вызначыць час смерці. Для гэтага трэба пэўныя прылады ды доследы. Аднак праца на месцы злачынства – цэнтральная частка судовай медыцыны. Калі ў Берліне нехта памірае ненатуральную смерцю, яго даследуюць у Шарытэ ў інстытуце судовай медыцыны. Яго і ўзначальвае Міхаэль Цокас. Ён не толькі самы вядомы судовы медык у краіне, але таксама і аўтар бестселеру. У сваёй кнізе ён хоча разбіць памылковыя погляды адносна ягонай прафесіі. 3 самыя вялікія памылкі, што распаўсюджваюцца пра судовых медыкаў у тэлесерыялах, гэта, па-першае, што мы патолягі. Патолях ды судовы медык маюць гэтулькі ж супольнага, як акуліст ды гінеколог. То бок, толькі медычную адукацыю, больш нічога. Другая вялікая памылка, што ідэнтыфікацыя родных адбываецца ў нас у інстытуце. У нас няма ніякага кантакту з роднымі. І трэцяя памылка ў тым, што мы нібы бегаем са зброяй у кабуры альбо на поясе ды затрымліваем падазроных. Судовыя медыкі – натуралісты. Іхнае працоўнае месца – залі анатамавання трупаў. Міхаэль Цокас з калегамі праводзяць каля 2000 анатамаванняў на год. Судовая медыцына ў Шарытэ – найбуйнейшая ў Нямецчыне. Але паводле Цокаса адсотак анатамавання ў Нямецчыне невысокі. Даследуецца толькі каля 5% усіх памерлых. У скандынаўскіх краінах гэтая лічба ў 4 разы большая. Таму можна з пэўнасцю казаць, што ў Нямецчыне частка забойстваў застаецца нераскрытаю. Міхаэль Цокас выконвае гэтую працу ўжо 15 гадоў. Як ён спраўляецца з уражаннямі пасля анатамавання? Нічога з таго, што я пабачыў, не забываецца, але гэта не ўплывае штохвіліны на паверхню, і я не забіраю гэтага да хаты альбо ў свае сны. Вядома, усё гэта я магу ў любы час выклікаць у памяці, але я разглядаю гэта ў прыродазнаўча-навуковым кантэксце.
Пробы з анатамавання, напрыклад, пробы крыві даследуюцца беспасярэдня ў інстытуце пры дапамозе найноўшых метадаў. Ці мае тут месца самагубства, ці гэта было забойства. Дарэчы, што да апошняга тут існуюць цікавыя геаграфічныя адрозненні. У нас гэта часцей за ўсё колатыя раны, радзей агнястрэльныя. У Штатах жа пры забойствах дамінуюць агнястрэльныя раны, а ў Азіі, асабліва ў Індыі, на першым месцы стаяць атручванні хімікатамі для раслінаў ды інсектыцыдамі. Даследаванне забойстваў у Берліне – гэта толькі адна частка працы Міхаэля Цокаса. Ідэнтыфікацыя трупаў другая. 5 гадоў таму федэральны ўрад адправіў яго ў Таіланд ідэнтыфікаваць ахвяраў цунамі. Гэта адбываецца, між іншым, на падставе зубоў ды валасоў. Масавае анатамаванне пад адкрытым небам, шмат каму цяжка сабе такое ўявіць. Я магу гэта пераносіць. Сустрэчнае пытанне будзе, а чаго б я не змог перанесці. Напрыклад, смяротна хворых на рак дзяцей, маіх пацыентаў, якія паміраюць. Я б гэтага не змог зносіць. Думаю, што да гэтага трэба падыходзіць прафесійна, ды якраз пры такіх масавых ідэнтыфікацыях бачыць цікавасць задачы, цікавасць невядомага. Працоўныя будні Міхаэля Цокаса – гэта пастаяннае жыццё са смерцю і бесперапынная канфрантацыя з псіхікаю тых, хто забівае сам сябе або іншых. Несумненна, я жыву больш інтэнсіўна, праводжу нашмат больш часу з сям'ёй, чымся раней. Але гэта не змяніла мой погляд на грамадства. Я дакладна не стаў цяпер мізантропам і не лічу, што грамадства ў сваёй аснове дрэннае. Міхаэль Цокас лічыць сваю працу гэткаюшы захапляльнаю, як у дэтэктыве, кожны дзень наноў. Комплекс Шарытэ, у які ўваходзяць 107 клінікаў і інстытутаў, мае, зразумела, свайго кіраўніка. Ён цяпер з намі, прафесар доктар Карл Макс Айнгойпль. Можна сказаць, вы кіруеце прадпрыемствам, якое адначасова ёсць клінікай, універсітэтамі, даследчай установаю. Якая сфера ёсць спецыялізацыяй Шарытэ? Шарытэ прэтэндуе на тое, каб быць аднолькава паспяховай ва ўсіх трох сферах, але мы лічым, што галоўнае для нас – даследаванні. Тут, на наш погляд, нам удалося стаць лідарам. Шарытэ вырасціла 7 лаўрэатаў Нобелеўскай прэміі. Як вы мяркуеце працягваць гэтую слаўную традыцыю? Спадарня Леві, гэтае пытанне мне задаюць часта. Вядома, гэта вялікі выклік, але і вялікі абавязак. Я магу толькі сказаць, што ў наступныя гады мы не здолеем прадставіць нобелеўскага лаўрэата. Аднак не трэба забываць, што Шарытэ ў сённяшняй арганізацыйнай структуры існуе 17 гадоў. За гэты час нам удалося стаць нумарам 1 у Нямецчыне паводле вымярэння класычных індыкатараў навукі. Думаю, калі мы працягнем гэты шлях, некалі зноў будзем прысутнічаць пры цырымоніі уручэння прэміі ў Стакгольме. Калі б я была добраю феяй і магла споўніць адно жаданне для шэфа Шарытэ, што б вы пажадалі? Складанае пытанне, жаданняў у нас шмат, але... У мяне таксама. Больш за ўсё я хацеў бы, спадарня Леві, каб нам удалося матываваць перадусім маладых навукоўцаў заставацца тут, каб яны ўсведамлялі унікальнасць нашай арганізацыі і каб гэта давала ім сілы паспяхова працягваць сваю дзейнасць нават у складаных умовах нашай працы. Пакуль што вялікі дзякуй. Перш чым працягнуць размову, паслухаем, як уяўляюць сабе медыцыну будучыні студэнты і дактаранты Шарытэ. Медыцына мае быць міждысцыплінарнай навукаю. Лекары мусяць лепш разумецца паміж сабою. Трэба канчаткова знайсці лек супраць раку. Трэба нашмат больш даследаваць, каб выпускаць лекі з меншаю колькасцю пабочных з'яваў. Стасункі паміж людзьмі мусяць набыць большае значэнне. Трэба, каб не толькі багатыя заходнія краіны маглі набываць дарагія лекі, але каб сітуацыя палепшылася і ў краінах у стадыі развіцця. Спадзяюся, што некалі лекі ды інструменты патаннеюць, і ўсе людзі будуць здаровымі. Спадару Айнгойпле, здароўе ўсіх людзей, відаць, застанецца мараю, але даступнасць медыцыны, напэўна, дасягальная. Так, але гэта будзе ўсё больш ускладняцца, бо медыцына развіваецца вельмі імкліва, а працэс патрабуе ўсё большых выдаткаў. Таму для даследчых установаў будзе насамрэч важным абавязкам паразважаць пра тое, як можна зрабіць медыцыну даступнай не толькі ў такой краіне, як наша, але і ў менш заможных краінах.
Вы не толькі кіраўнік Шарытэ, але і вельмі дасведчаны на ўролях. Як, на ваш погляд, будзе выглядаць медыцына будучыні? Спадзяюся, што медыцына будучыні будзе, як і раней, садзейнічаць захаванню здароўя людзей у старасці. Усе мы старэем, але не мусім страчваць пры гэтым здароўе. Я зыходжу з таго, што нам усё больш будзе ўдавацца распрацоўваць лекі асабіста для кожнага. Гэта будуць не проста лекі. Гэта будуць персаніфікаваныя лекі. Персаніфікаваныя лекі, бо гены аднаго чалавека надзвычай адрозніваюцца ад генаў іншага. Імаверна, у будучыні мы зможам прапаноўваць людзям індывідуальную медыцыну. То бок вы распрацуеце для мяне медыкаменты паводле майго геннага профілю. Калі казаць простымі словамі, у цэлым нашае бачанне выглядае менавіта так. Чаму праходзіць столькі часу ад доследаў да гатовага медыкаменту, да выхаду яго на рынак? Несумненна, гэта звязана з тым, што асноўныя доследы праводзяцца, як правіла, на жывёлах, пераважна мышах і пацуках, а яны крыху адрозніваюцца ад людзей. Калі мы выпрабоўваем якісьці прэпарат на жывёлах, то маем вельмі гамагеннага пацыента. Усе жывёлы ў эксперыменце падобныя ці аднолькавыя. Людзі ж надзвычай розныя. Хаця мы і маем аднолькавую колькасць генаў, каля 30 000, але перадусім праз эпігеноміку людзі рэагуюць на медыкаменты і на ўзбуджальнікаў хваробаў цалкам інакш, чымся жывёлы. Каб вызначыць усё гэта, трэба шмат гадоў. Як вы мяркуеце, якую хваробу людзі перамогуць у хуткім часе? Думаю, немагчыма перамагчы ўсю хваробу ў цэлым, але я перакананы, што вялікім выклікам ёсць стварэнне леку супраць дэгенератыўных хваробаў. Найлепшы прыклад — хвароба Альцгаймера. Сёння мы вельмі шмат разумеем пра мэханізмы хваробы Альцгаймера, але пакуль нам невядомыя медыкаменты альбо захады, якія б дазволілі спыніць яе. Спадару прафесар Айн Гойпель, вялікі дзякуй за размову. Дзякуй вам. Калі вы праходзілі курс аказання першай дапамогі, я ў 18 гадоў для пасведчання кіроўцы, як відаць, большасць. Але ж першая дапамога можа выратаваць жыццё, калі ведаеш, як яе аказаць. Якраз гэта і ёсць праблема, якую хочуць развязаць лекары хуткай медычнай дапамогі Шарытэ. Калі паступае сігнал трывогі, усё мае адбыцца хутка. Праз некалькі хвілінаў выратавальны гелікоптер у паветры. Крыстаф-31 вылятае тады, калі насамрэч ідзецца пра жыццё і смерць. Летась у Нямецчыне ад сардэчна-сасудзістай недастатковасці памерлі 120 000 чалавек. Калі сэрца перастае працаваць, важная кожная хвіліна, кожная секунда. Да паступлення пацыента ў клініку праходзіць часцяком шмат часу, але тут ягоныя шансы выжыць значна вышэйшыя. Мы можам зрабіць шмат. Пацыент ахалоджваецца, атрымлівае катэтар у выпадку інфаркту. Тут яму можна аказаць аптымальную рэанімацыйную дапамогу, але вырашальным будзе тое, што адбылося раней. Ад гэтага залежыць, ці паступіць сюды пацыент увогуле. Але што адбываецца ў першыя хвіліны пасля спынення сэрца? Гэта вырашальна для працы медыкаў хуткай дапамогі. Доктар Ян Брэквольд паспрабаваў высветліць сітуацыю, ці прыходзіць хто на дапамогу, ці можа ён насамрэч дапамагчы. Ён прааналізаваў звесткі ўсіх выклікаў хуткай дапамогі за год. Вынік пра жыццё альбо смерць вырашае час перад прыездам хуткай дапамогі. Паміж каляпсам і прафесійнай дапамогай утвараецца прамежак часу, які мы назвалі прамежкам сведак, даўжынёю прынамсі 7 хвілінаў. Калі ў гэты час нічога не адбываецца, тут вельмі добра бачна, што надзеі ўжо практычна няма. Потым наступае смерць мозгу, клетак мозгу, і хуткая дапамога ўжо не патрэбная. Und eigentlich braucht dann der Rettungsdienst schon gar nicht mehr anzufangen. Смерць не выбірае дзень ці ноч. Вырашальным для выжывання ёсць месца. Амаль 3/4 ўсіх выпадкаў раптоўнай смерці ад спынення сэрца адбываецца дома. І толькі 1/4 на вуліцы ці працоўным месцы. Чым больш сведак, тым большая імавернасць, што хтосьці дапаможа, і што медыкі хуткай дапамогі ўвогуле змогуць яшчэ штосьці зрабіць.
Мы здолелі прааналізаваць, наколькі добрымі былі захады. Пры аптымальных умовах, пры найлепшым аказанні першай дапамогі шансы выжыць у 7 разоў вышэйшыя, чым пры адсутнасці усялякай дапамогі. А наколькі вялікая імавернасць прысутнасці чалавека, здольнага насамрэч дапамагчы? Імавернасць даволі высокая, каля 50% людзей могуць аказаць першую дапамогу. Але дома сітуацыя зусім іншая, усяго у 20% выпадкаў нехта насамрэч дапамагае. Не надта супакойвае, бо другая палова выпадкова прысутных нават не заўважыць, што ідзецца пра жыццё і смерць. Ян Брэквольд высветліў, што ў грамадстве існуе вялікі недахоп ведаў у гэтай сферы. Сведка, які стаіць побач, у палове выпадкаў не ўсведамляе, што спыніўся кровазварот. Таму і не робіць ніякіх захадаў. Нават калі людзі разумеюць гэта, яны баяцца дапусціць памылку. Каб пазбегчы памылак, яны ахвотна ўкладваюць чалавека ў стабільную бакавую паставу, адзінае, што засталося ў галаве пасля курсу першай дапамогі. І гэта самае няправільнае, што можна зрабіць, бо ў паставе на баку немагчыма правесці ніякую рэанімацыю. Але як непрафесіяналу распазнаць спыненне кровазвароту? У сур'ёзных выпадках зашмат людзей бездапаможна стаяць побач з пацярпелым. Сутаргавае дыханне ці спыненне дыхання ў спалучэнні са стратай прытомнасці – гэта прыкметы спынення кровазвароту. Усё надта проста, гэта здараецца раптоўна. Той, у каго спыняецца кровазварот, проста траціць прытомнасць. У яго змяняецца колер скуры, яна становіцца блакітнай альбо крыху шэрай. Ян Брэквольд са сваёй камандай хоча палепшыць узровень аказання першай дапамогі. У большасці выпадкаў да прыезду машыны хуткай дапамогі дастаткова правесці не наўпроставы масаж сэрца. Шмат што ў гэтым курсе лішняе. Стабільная бакавая пастава, на наш погляд, увогуле не мусіць уваходзіць у кароткі курс, бо толькі гэта і застаецца потым у памяці, ды насамрэч перашкаджае рэанімацыі. Крыстаф 31 вяртаецца з 4-го вылету за ўсяго толькі паўдня. Сёлета ён вылятаў больш як 3000 разоў. Калі б больш людзей маглі аказаць правільную дапамогу ў першыя хвіліны, менш палётаў былі б, відаць, дарэмнымі. У гэтай аўдыторыі, што ахоўваецца як помнік даўніны, будучыя медыкі вывучаюць анатомію. Як мы выглядаем знутры, дзе месцяцца нашыя органы, чым адрозніваюцца мужчыны ад жанчын. Пра адрозненне мужчыны і жанчыны запыталася і наша глядачка з Аргентыны. Прывітанне. Як цудоўна, што вы зноўку з намі. І вось яшчэ адно цікавае пытанне, якое даслаў нам глядач. Мар'яна Фурчы з Мар-дель-Плята хоча ведаць. Чаму мужчыны жывуць менш за жанчын? Тэма сама па сабе невясёлая. Мужчына ці жанчына? Смерць некалі напаткае кожнага. Хоць і чарапашым крокам у жанчын насамрэч даўжэй атрымліваецца ўцякаць ад смерці. І гэтак адбываецца амаль ва ўсіх краінах. Напрыклад, у Нямецчыне жанчыны ў сярэднім дажываюць да 81, мужчыны ж толькі да 76 гадоў. Самі вінаватыя, кажуць дактары, мужчыны ўсё жыццё спаборнічаюць, іх стыль жыцця больш рызыкоўны. Яны часцей паляць ды спажываюць больш алкаголю за жанчын. Іх ежа менш здаровая. І яны радзей ходзяць да лекараў. Доказ навукоўцы знайшлі ў кляштары, насельнікі якога маюць аднолькавы стыль жыцця. Без стрэсу ды небяспечных заганаў манахі жывуць у сярэднім амаль столькі ж, колькі манашкі, але толькі амаль. Бо, як аказваецца, усё ж жанчыны належаць да моцнага полу. Гармон эстраген узмацняе іхную імунную сістэму ды лепш абараняе ад інфекцыяў. У жанчын таксама мацнейшае сэрца, у той час, як сардэчная моц мужчынаў з узростам значна слабее, у жанчын яна практычна не мяняецца. Дарэчы, пра сэрца. Каханне ідзе на карысць абодвум палам. Тыя, хто мае сям'ю, жывуць даўжэй за ўсіх. Калі у вас узніклі пытанні, напішыце нам наш сайт у інтэрнэце dv@world.de/проект-Цукунфт. Да хуткай сустрэчы і не забывайцеся, важна не перастаць задаваць пытанні.
За гэтае пытанне наша глядачка атрымлівае падарунак Дэвіды Айнштайнчыка. Калі і вы хочаце атрымаць такі прыз, напішыце нам. На нашым сайце dv@world.de проект Цукунфт вы знойдзеце ўсю патрэбную інфармацыю, у тым ліку, што да сённяшніх тэмаў. Праблемы са сном – вельмі распаўсюджаная рэч. Існуе 88 розных дыягназаў бессані. Вывучыць ды стварыць супрацьдзейны сродак – гэта задача даследнікаў сну ў Шарытэ. Часам гэтая задача нават патрабуе грацыі ды вытанчанасці. Яна мае працу, пра якую заўжды марыла. Шэбнэм Гюльшекер танчыць у берлінскім дзяржаўным балеце. Яна робіць доўгую размінку, каб пазбегнуць траўмаў. Яны могуць узнікнуць нават пры самых простых рухах. Каб аберагчы шчыкалаткі, ступакі ды жылы, Шэбнэм трэба ўмець належна і працягла канцэнтравацца. Але гэта магчыма толькі тады, калі яна добра выспалася. Але Шэбнэм, як і іншыя танцоры, дапазна на нагах, элегантная ды грацыёзная, наколькі гэта толькі магчыма. Сёння ўвечары паказваюць беласнежку. Такім чынам, Шэбнэм нярэдка позна кладзецца спаць, а ўставаць даводзіцца, як заўжды, вельмі рана. Для аднаго даследавання яна колькі тыдняў насіла непрыкметную бранзалетку, гэтак званы актыметр. Ён занатоўвае ўсе рухі цягам цэлага дня. З яго дапамогай даследнікі сну ў Шарытэ вызначылі. Напярэдадні прэм'ераў танцоры робяцца асабліва неспакойнымі ды дрэнна спяць. Часам толькі 4 гадзіны. Прачнуўшыся, Шэбнэм вядзе дакладны дзённік сну. У яго яна заносіць гадзіны, якія яна прысвяціла сну. І так цягам 3 месяцаў. Даследнік сну Інга Фіце з Шарытэ апрацаваў гэтыя звесткі на кампутары. Для яго важнай была камбінацыя зрухальнага стэрэатыпу ды гадзінаў сну. З гэтай інфармацыі ён мог скласці дакладны профіль, які утрымлівае не толькі гадзіны, але таксама і якасць сну. Вынік? Мы пабачылі, што ў 28 танцораў паміж 20 ды 30 гадамі працягласць сну меншая, чымся ў іх аднагодкаў. Яны спяць менш за 7 гадзінаў, што ў вялікім спорце замала. Каб танцоры маглі кампенсаваць свой дэфіцыт сну, даследнікі вынайшлі наступнае. Разам з дзяржаўным балетам яны абсталявалі асаблівы пакой для адпачынку, дзе яны ўжылі ўсё тое, што навука ведае пра добры сон. Асаблівая ў гэтым ложку гэта прылада, якая стаіць побач. У залежнасці ад жадання матрац можна напоўніць цёплым ці халодным паветрам. Гэта так званы матрац з кандыцыянерам, які мы ўпершыню тэстуем у вольным эксперыменце. Такім чынам, у танцораў балету ёсць магчымасць выпрабаваць матрац, што, апрача як тут, ёсць толькі ў нашай даследчай лабараторыі. Акрамя 2 пакояў для сну ёсць таксама кабіна для адпачынку, высокатэхналагічны фатэль з музыкай, прыемным водарам, адмысловым святлом ды далікатным масажам дапамагае вярнуць баланс у напружаных буднях балетных танцораў. Часцей за ўсё нашыя спектаклі заканчваюцца толькі аб 11 увечары. Пакуль мы прымем душ ды вернемся да хаты, робіцца вельмі позна. А назаўтра трэба зноў рана ўставаць на трэніроўку. Пасля гэтага, вядома, стамляешся. Немагчыма добра выспацца. Таму вельмі добра час ад часу прыйсці сюды, у пакой для адпачынку. Ды, як я цяпер, медытаваць або нават з паўгадзінкі паспаць. Гэта вельмі карысна. Але фаварыт танцораў – медычны масажны фатэль. Ён амаль гэтакі ж добры, як фізіятэрапеўт. Цэлы пакой для адпачынку да таго ж можна без праблемаў перамяшчаць з месца на месца.
Пакой для адпачынку актыўна выкарыстоўваецца, але часцей нават не для сну, а для адпачынку, рэляксацыі, у тым ліку і рэляксацыі цягліцаў. Думаю, у Нямецчыне яшчэ не надта распаўсюджана культура кароткага сну, але гэткія пакоі маюць гэтаму паспрыяць. І, магчыма, калі праз 1-2 гады мы будзем пра гэта размаўляць, танцоры балету ўжо навучацца драмаць днём. Для танцораў пакой для адпачынку сапраўдны прагрэс. Шэбнэм цяпер ужо не так баіцца атрымаць траўму з-за ператамлення. Аднак праца Інга Фіцэ ў дзяржаўным балеце яшчэ не скончылася. У далейшым даследаванні ён хоча навукова даказаць адчувальны пазітыўны эфект пакою для адпачынку. Таму Шэбнэм яшчэ раз давядзецца насіць актыметр і зноў цягам 3 месяцаў. Рэпетыцыя скончылася і наше выданне, на жаль, таксама. Мы спадзяемся, вам спадабаўся візіт у берлінскую клініку Шарытэ. Праз тыдзень вас чакае новае выданне праекту «Будучыня» з новымі цікавымі тэмамі. Напішыце нам, мы заўжды радыя вашым лістам. Да наступнай сустрэчы. Пакуль.